Беларускі спеўны фальклор, напэўна, больш прызнаны ў свеце, чым у самой Беларусі. Беларускую народную песню на весь Савецкі Саюз праславіў расійскі чалавек Владзімір Мулявін. Знакамітыя крыві, напэўна, больш лаўраў здабылі ў Нямецчыне, чым у Беларусі. Мне ў гэтым сім бачыцца такі комплекс, штучны комплекс непаўнавартасці, прывіты беларусам адносна сваёй народнай культуры і традыцыі. Тым больш каштоўныя людзі, якія ўсё жыццё пасвяцілі збіранню, захаванню аўтэнтычных народных спеваў. І вось мы пагаворым з такім чалавекам, фалькларыстам і этнаспявачкай Наталяй Матыліцкай. Наталя, як даўно ты займаешся збіраннем і выкананнем народных песень? Збіраннем займаюся з 1987 году. Як толькі пачула на фальклорнай практыцы, это было такое прымусовае збіранне у філолагаў, студэнтаў. Упершыню, так вот, ужывую пачула, як гучыць наш сапраўдны фальклор. Это было ў Любанскім раёне, вёска Таль. І я потым думаю, Любанскі раён, ад слова «любоў». І прямо такая вот любоў да гэтых спеваў на ўсё жыццё. Ой, кляновы лісточак, куды цябе ветр капае? Куды цябе ветр капае? Я цела хацела дае. Кажы, калі ласка, от мінула ўжо больш 3 дзесяцігоддзяў, як ты пачала гэтай справай займацца, наколькі запатрабаваны сёння гэты беларускі спеўны фальклор? Так, потым не толькі я збірала, а мне захацелася паказаць гэтыя скарбы беларусам. Думаю, можа, яны не бачылі, не чулі ніколі, трэба ж неяк заспяваць. Чаму гэта не гучыць са сцэны? Мне было гэта абсалютна неясна. Калі мы пачыналі з гуртом «Ліцвіны», то гэта было не вельмі запатрабавана. Это 80-е гады мінулага стагоддзя. Так, в 87-м годзе мы ўжо пачалі з ім выходзіць удвух на сцэну. Дома літаратара, мастакі нас вельмі добра прымалі, это асяродак. Але ў астатнім, то есть аўтэнтычны фальклор не было прынята на вялікіх сцэнах спяваць. Лічылася, хай ён там будзе на вёсцы, это яго натуральнае асяроддзе. А тут на сцэнах, як бы фальклор можна спяваць, но не такі. Ён павінен быць акультураны. Як мне казалі, музычным тады асяроддзі, акультураны гук. Куды вы такім дзікім гукам, як бабулі, спяваеце? А мне якраз этот такой дзікі гук, як яны сказалі, падаваўся якраз цікавым і сапраўдным. Думаю, што значыць дзікі, калі это сапраўдны наш фальклор? Першая спроба была ўданая. Конечно, у доме літаратараў пісьменнікі віталі. А музычнае такое асяроддзе па-рознаму, асабліва той, хто фальклорам займаўся в такой, што называецца, у савецкай манеры такі быў фальклор, у харавой апрацоўцы, в апрацоўцы, карацей. А мы, атрымлівалася, прапаноўвалі без апрацоўкі такім в арыгінальным выглядзе. Нібы сыры. Нібы сыры. Трэба было яго ім акультурыць. І прайшло 3 дзесяцігоддзя, як зараз? І на працягу тых 3 дзесяцігоддзяў я ж увесь час спявала, прычым у іншых гуртах таксама, у вельмі вядомых, такіх як Юр'я, фольк-мадэрн гурт Юр'я, Юрася Выдронка, который адзін са стваральнікаў палаца вядомага. І крыві. І крыві. То я бачыла, як паступова ўзнікаюць розныя гурты. То есть у нас з'явіліся паслядоўнікі, проста як грыбы пасля дажджоны, палезлі гэтыя паслядоўнікі гурты.
аказалася, што гэты гук якраз вельмі даспадобы стаў моладзі, і не толькі моладзі. Гэта стала цікавым розным катэгорыям людзей і прафесій. Агеньчык, который вы запалілі в мінулым стагоддзі, сёння уже агонь. Яшчэ не такі ўжо агонь. Ну не полымя, але агонь. Так, я думаю, што запатрабаванасць сапраўдная вось нашым аўтэнтычнага фальклору будзе толькі ўзрастаць. Добра, пытанне такое. Вот чыста з цікаўнасці, не прафесіянала. Шмат ездзілі, шмат шукалі, шмат знайшлі. А ці можна яшчэ што-небудзь, ці верагодна такое, што ў Беларусі знайсці нешта невядомае, аўтэнтычнае з спеўнага фальклору? Ну, некаторыя вот... Таямніцу прашу мясціны не выдаваць, просто адказаць, ці магчыма, ці не. А я і не выдам. Это прафесійны сакрэт. Вось, ну, это, безумоўна, жарт. Всё, што называецца, увесь фальклор не забярэш. Вот. І наадварот, лепш камусьці перадаць гэтыя адрасы, што паны былі запісаны і захаваліся. Пасля перадачы возьму адрасок. Добра. Вот, я вас накірую в якую вобласць, раёны, прачэсвайце там. Можна яшчэ, так? Безумоўна. Всё яшчэ можна. Хаця некаторыя ўжо говораць, так што ж уже столькі часу, ён знікае. Я лічу, што зараз трэба запісваць усё, што можна. Прычым не толькі прафесіяналам, таму што прафесіянальных фалькларыстаў за апошнія 20 гадоў стала ў некалькі разоў менш. Затое аматараў, которые цікавяцца фальклорам, у некалькі разоў больш. Это всюду так, і ў гісторыі таксама так. Так. Вот. То есть, вот, нават калі паглядзець па нашаму аддзелу фалькларыстыкі в Акадэміі навук, то это відны вот гэтыя суадносіны, так? Вось. І, безумоўна, прафесіяналы, яны лепш запісваюць фальклор і ведаюць як і што, але іх проста не хопіць вот для этой задачы. Настолькі імкліва знікае фальклор, і настолькі ён каштоўны, што я вот сваіх студэнтаў універсітэта культуры заахвочваю ўсіх і завочнікаў. Вот, яны мне прывозілі тыя матэрыялы. Я говорю, запісвайце ў розных варыянтах на добрае відэо, на лепшае, трэба, чтоб відэо было, трэба, каб пабольш было аўдыо, таму што спяваць няма з чаго. І вось пытанне такое, звязанае з захаваннем. Запісы рабіліся і задоўга да 80-х гадоў, і тады яшчэ не было лічбавай гэтай тэхнікі. Як захоўваюцца гэтыя запісы фальклору? Ці яны адлічбоўваюцца, ці вядзецца такая праца? Ну, як захоўваюцца запісы? Значыць, доўгі час, раней, у савецкі час, лічылася, што лепшы спосаб захавання – гэта публікацыі фальклору. І у савецкі час беларускія фалькларысты ў гэтым вельмі нават зрабілі такія поспехі вялікія. Больш за 40 тамоў беларускага фальклора тэкстаў выдадзена. Вось. За гэта яны атрымалі нават дзяржаўную прэмію за гэтае выданне. Думаю, што зараз не ўдалося б такі подзвіг паўтарыць. Вот. Таму што фінансаванне ўжо не тое дзяржаўнае. Дзяржава, другія прыярытэты. Вось. Не тое, відаць, фінансаванне, таму вельмі добра, што яны тады зрабілі вось гэта. Але наспеў такі час, што тэкстаў людзям уже недастаткова. Чаму? А таму, што песенныя тэксты без музыкі, без мелодыі, яны толькі цікавы для філолагаў, цікавы як такая народная паэзія, то само па сабе таксама каштоўна, але людзі захацелі спяваць гэта. І в сувязі з гэтым пытанне, якое падабенства і розніца паміж аўтэнтычным народным спевам і спевам оперным? Там іншая пастаноўка голасу, падача. Вот, яна, калі так груба сказаць, яна штучна створаная. Штучна створаная. А што такое искусство? Искусственно созданы. А гэта больш натуральнае, аўтэнтычнае, гэта натуральнае гучанне. Яно вельмі адпавядае прыродным рытмам. Вось. Яно ўжо спявалася на вуліцы, асабліва календар гэты. Вось. Это жніво. То есть яно прыстасавана да этой мясцовасці, яно вельмі натуральнае. Было для сялянскага жыцця. Безумоўна, для горада, дзе мы ў такім сядзім такіх клятушках, маленькіх такіх этих пакойчыках, да,
Яно не вельмі некаторыя гучаць творы, таму што, што называецца, не разгарнешся. Кажуць, о, як гучна. Гэта розныя, безумоўна, вось такія падыходы, аўтэнтыка і оперныя спевы. Такая просьба. Наша краіна не малая, шмат рэгіёнаў. І ў гэтых рэгіёнах ёсць значныя адметнасці ў спеўным фальклоры. Такія ты можаш назваць песні адметна-рэгіянальныя, можа быць, паслухаем потым ім тваім выкананні запісе ці выкананні іншых выканаўцаў. Калі ласка, якія найбольш характэрныя песні для рэгіёнаў? Прыязджаеш в раённыя цэнтры розныя, і ўсюды гучыць то шэрая лашадушка, но это больш савецкі час, а потом чарка на пасашок. Як заведзеныя гэтыя, ну, падобныя песні, которые створаны тут, вот, Мінску, этим калектывамі, да, яны іх растыражыравалі, як заведзеныя гэта спяваюць. А чым маё пытанне? Так вот, а ў вас жа ёсць рэгіянальны фальклор. Чаму не спяваць новыя, не рабіць такія вот шлягеры? Вось. Ну, кажуць, ага, так яго ж трэба ведаць. Да, яго трэба ведаць. Якраз я прапаноўваю такое паслухаць на кантрасце, як гучаць нашы рэгіёны. Заспяваеш? Вось паспяваю. Напрыклад, калядкі вельмі адрозніваюцца з поўначы і з поўдня. Вось калядка Шумілінскага раёна Віцебскай вобласці. А ў заєнікі три думухне, коледа, коледа, перша дома лесом бегче, коледа, коледа, друга дома полем бегче, коледа, коледа. Ну, вось кавалачак. І абсалютна іншая калядка з заходняга Палесся, вёска Клятная Пінскага раёна. Коляда, бегла колядка пешком, пешком, гей, коляда. Коляда, несла пирожки мишком, мишком, гей, коляда. Да? Напэўна, нават людзі музычна непадрыхтаваныя адразу адчуюць розніцу, хаця б... Я адчуў, музычна непадрыхтаваны. Вось, ну я спецыяльна падбіраю такія. Да тут не трэба нават падбіраць, безумоўна, адрозніваецца і ўсход ад захаду. Здавалася б, да, праўда, ты вот кажаш, што Беларусь невялікая, таксама... Вялікая. Вялікая. Сярэднееўрапейская краіна. Сярэднееўрапейская краіна, але адрозненні вот менавіта ў традыцыйнай культуры, в аўтэнтычнай, яны такія значныя, то есть яны вельмі адчуваюцца. Осень моя дорогая, осень моя дорогая, доля моя горькая. Пра беларускую народную песню я не магу гаварыць спакойна, яна выклікае ў мяне моцныя эмоцыі. Найперш такое адчуванне кантакту з многімі пакаленнямі продкаў, якія гэта песні складалі і спявалі. Сам люблю спяваць народныя песні, хоць не маю асаблівага музычнага слыху. Я лічу, што беларускі спеўны фальклор можа стаць моцным інтэгруючым чыннікам для беларусаў, вось як у Прыбалтыцы, дзе хоры часам у дзесяткі тысяч чалавек спяваюць народныя песні. Я лічу, што у новай Беларусі абавязкова трэба вярнуць у школу урокі народных спеваў, каб кожны беларус ведаў прынамсі 40-50 сваіх народных песняў і як умеў мог іх праспяваць. Гэта сапраўды будзе інтэграваць, асабліва на чужбіне, калі беларусы, сустрэўшыся, ведаючы это свае песні, вельмі хутка паразумеюцца, калі будуць спяваць менавіта сваё беларускае, а не калінку-малінку. Румяні
робіцца тая, да що то заробіш, не наробіш, дело твоє, переробляна хата твоя, пераходжа. Пераходжа, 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 пераходжа,